Міхась Зарэцкі. Мар'я. Частка першая. Змрок ахінаў вёску. Выпаўзаў паволі з куткоў закавулкаў і разліваўся наўкола сінева-шэрымі павадкамі. Глытаў усё ў сваё бяздоннае нутро. Спачатку дрэвы, потым будынкі. І толькі адна вуліца не здавалася. Усё бялела і бялела светлаю плямай і стужкай. Пісар энай роты Аляксандра Мішчанка сядзеў на прызбе і ў задуме слухаў, як звініць вячэрнімі зыкамі вёска. Зыкі зляталіся з розных бакоў размаітымі асобнымі адрыўкамі. Дзесь зараве карова, авечка забляе, там хтось закрычыць, там зарагоча, сабака забрэша жвава-задзірліва, а тут дзын! Жук праляціць ля самага вуха. Шчыра старанны гармонік недзе пішчыць нездалёк. Моладзь рагоча, гвалтуе на ігрышчы. Ляксандра любіць вячэрнія зыкі вёскі. Слухае ён іх без напружанасці, не стараючыся разбіраць, адкуль яны, што яны, а проста раскрывае ўсё нутро ім насустрэчу. І яны, зліўшыся ў адно цэлае, у адну зладную гармонію, ціха плывуць у душу, іграюць сумна-дрыготна па струнах сэрца. Ляксандра прыслухоўваецца да гэтай чароўнай музыкі і плыве ціха-маркотнымі думкамі ў мінулае. Дзіўная рэч гэта душа чалавека. Нездаволеная, ненасытная, зайздросная. Ці знойдзецца на свеце такі чалавек, які б ад шчырага сэрца калі сказаў: «Я шчаслівы, я жыву поўным жыццём, мне болей нічога не трэба». Не, здрадлівыя мары заўсёды турбуюць, абураюць, узносяць на сваіх скрыдлах. А куды, да чаго? Невядома. А пройдуць гады, і схамянецца чалавек, зірне назад і ўбачыць тое, чаго калісь не прыкмячаў, убачыць прыгажосць, убачыць жыццё светлае, яскравае і з жалем прамовіць: «Эх, было калісь, не вернецца болей». Ляксандра сядзеў нерухома, узлёгшыся на бярвенні хаты, і углыблёны ў сябе варушыў, перабіраў мяккамаруднымі думкамі мінулае. І сам дзівіўся таму, якія яркія, шматкалёрныя былі абразы гэтага мінулага, як многа было ў ім свежага, маладога, і дзе ўсё гэта дзелася. Чым бліжэй да цяперашняга часу, тым больш шэрым, будзённым выдае жыццё, пакуль не пераходзіць зусім у некае бяскветнае, нуднае мадзенне. Як ён жыве цяпер? Хто яго ведае? Здаецца, і жыццё размаітае, багатае ўражаннямі, бесканцовыя вандроўкі, выдатныя здарэнні, а ўсё неяк згладжваецца гэта, робіцца нецікавым, нудным. Колькі перажыванняў, яркіх, абураючых, за апошні час чаго не было толькі. Доўга на фронте быў, бачыў смерць перад сабой не раз. Потым на адпачынак сюды прыехалі. Гульні, забавы вясковыя, цікавыя праявы новага вясковага жыцця, і ўсё гэта неяк проста, звычайна. Усё прымаеш як нешта будзённае, неабходнае. Шукаеш хараства, і яго няма. А пройдуць гады,
І мо ўсё гэта іншым светам азарыцца. Можа, таксама будзеш калі перабіраць ва ўспамінках сучасныя падзеі і будзеш дзівіцца таму, як калісь было хораша, шчасна. Ляпнула бакоўка. Аляксандра знаў, што выйшла Мар'я. Справілася па гаспадарцы, накінула кажушок або хустку і выйшла супачыць на прызбе. Дзіўная баба. Загадка нейкая. Жыве за гарбуном. Дзеці ўжо дарослыя, а пэўна не любіць. Хіба ж можна любіць гэткую недарэку? І чаго яна пайшла за яго? Прыгожая. Яшчэ цяпер можа ўпадабацца, а ўжо гадоў 30. А калісь, пэўна, красуняй была, якіх мала. Ніколі не гавора пра сябе. Калі датыркнецца яе гаворка, раптам насупіцца, змоўкне, у вачах смутак засвеціцца, ціхі, пакорны, і ні слова не скажа. Мар'я падсела к Аляксандру. Чаго не ідзеш на ігрышча? Сядзіць, як верабейка, стуліўся, згарбаціўся. Дзед. Мар'я загаварыла ціхім, грубаватым і прыемным голасам. Здавалася, што ён выходзіў з самага нутра і затым быў гэткі шчыры, задушэўны. Аляксандра адказаў, не абарачваючыся: «Не люблю, нецікава». Замоўклі. Маўчалі і думалі. Раптам Аляксандру чамусь захацелася ўзнаць, аб чым думае Мар'я. «Мар'я?» «Ага». «Што думаеш?» «Надта цікавы. Што думаю, тое і думаю, табе што?» «Ягора чакаеш? Замаркоцілася?» «Ага, Ягора чакаю, замаркоцілася». А сама тонка таемна усміхаецца, грае шэрымі вачмі з-пад хусткі. Аляксандра пачаў упарта разглядаць яе твар. У змроку ён выдаваў нейкім асаблівым, незвычайным і прыгожым. Адвярнулася. «Чаго глядзіш? Асурочыш?» Зноў маўчанка. Аляксандра захапіўся думкамі аб Мар'і. Яго ранейшы сумналагодны настрой разляцеўся, што дым. Ён цяпер думаў напружна, упарта. Што за баба? Першы раз ён бачыць такую. Сялянка, простая сялянка, а колькі жаноцтва, колькі жыцця нутранога, колькі павабнасці, нейкай ціхай, прыветнай і разам таемнай. Аляксандру неяк цягнула да гэтай жанчыны. Яна здавалася яму загадкавай, глыбокай і багатай натурай, якія часам трапляюцца сярод простых людзей, але ў большасці марна гінуць, заціраюцца жыццём, не развінуўшыся, не даўшы прастору сваім духоўным сілам. «Аляксандра?» — раптам азвалася Мар'я. «Глянь, які месяц прыгожы сягоння». Месяц толькі што ўзняўся над суседскай хатай і ярка, выразна блішчэў на небе сваім круглым тварам. «Бачыш, Аляксандра, вунь быццам чалавек ідзе сагнуўшыся, нясе нешта. Кажуць, гэта Каін Авеля нясе забітага. Гэта засень ад гор». «Ад якіх гор?» «На месяцы горы ёсць. Месяц жа таксама, як і зямля. Там і горы, і лагчыны ёсць». «Ну, кажы ты, а чаго ж ён бліскучы?» «Гэта ад сонца. Сонца свеціць на яго, дык ён яго свет і адбівае. Каб на месяц узлезці, дык стуль зямля б гэтаксама выдавала бліскучай кружэлькай». «Іш ты! Ты, Мар'я, ў Бога верыш?» «А што?» «Да проста так, пытаюся». «Веру. А баішся яго?» «Бога? Дык Бога кожны баіцца». «А вось я не баюся». «Дык ты ж чорту душу прадаў, бязбожнік. А чаму ён мяне не пакарае?» «Ат, даволі чмурыць». «Мар'я, як ты была маладой, ці любіла ты гуляць?»
На то і маладосць, каб гуляць. Цяпер, не пагуляеш. А хочацца? А ну цябе к ліху, выгадае. Вунь дзеці бягуць, зараз вячэраць будзем. Па вуліцы, уздымаючы цэлую хмару пылу, беглі дзве дзяўчынкі, а за імі армеец. Усе штось жвава крычалі, рагаталі, падбеглі запыхаўшыся. Дзяўчаткі зараз прытуліліся да маткі, а армеец падсеў к Аляксандру. Гэта быў яго таварыш па кватэры, узводны Кірыла Градаў. «Ух, каб ты ведаў, братка, ну і патеха!» Дзяўчаты не далі яму кончыць, зарагаталі зычным прарэзлівым смехам, аж пакаціліся. Градаў за імі. «Ціха вы, шалёныя!» – сцішала Мар'я. «Чаго вас разабрала? Мамулька, ведаеш, дзядзька з метро? Ха-ха-ха! Ой, не магу! Ха-ха-ха! А ну вас, бацьку ці бачылі? Ідзе зараз, сходка ўжо кончылася». «Дык што у вас там такога смешнага?» – запытаў Аляксандра. «Фу!» – урэшце супакоіўся Градаў. «Расказаць нічога цікаўскага. Во, каб ты пабачыў, стары змітрок з рыпінай у скокі пусціўся, смяхоцце, узяў яе во гэтак ды...» Градаў паказаў. Дзяўчаты і ён сам зноў пакаціліся са смеху. У гэты час падышоў гаспадар. Гэта быў маленькі, гарбаты і кудлаты чалавечак. Пад бялясым, таемным светам месяца ён выдаваў нейкім казачным страшыдлам. «Аляксандра, ну скажы ты, які народ!» – зацягнуў ён тонкім галаском. «Вот ім каб наваліцца на аднаго ўсім. Сідар, Пётра, Гарасім яшчэ ні разу не ездзілі нікуды, і хоць бы што? То тое, то другое, а мне дык кожную нядзелю. Вот табе і праўда, справядлівасць, а? Ну што ты на гэта скажаш?» «Паедзеш? Калі?» – запытала Мар'я. «Заўтра, у горад». «Ат, сам вінават. Маўчыш, дык і едуць на табе». «Якое маўчыш?» «Ну, добра, пойдзем ужо вячэраць, ды спаць трэба класціся». Усе пайшлі ў хату. Аляксандра яшчэ на часінку затрымаўся. Ён устаў, пацягнуўся соладка і азірнуўся навакол. Уся сонная вёска купалася ў зеленаватым малацэ месячнага свету. Усё стаяла нерухома, быццам высечанае з цудоўнага самацветнага каменю. Было зусім ціха, толькі знекуль, здалёку, даносіліся ледзь чутныя, знікаючыя гукі гармоніка. Аляксандру зачаравала хараство ночы. Ён адчуваў, як нешта з сярэдзіны ўздымаецца, гэткае добрае, згоднае, і разліваецца па ўсёй істоце дзіўным пачуццём. «Аляксандра, ідзі вячэраць!» – пачуўся мілагучны, задорны голас Мар'і. Думкі Аляксандра зараз пераляцелі да Мар'і. У гэты момант яна здалася яму гэткай добрай, блізкай, роднай. Ды, пэўна, і ўсе людзі ў гэты час здаваліся яму гэткімі. Аляксандра пайшоў у хату. Частка другая. Як ты сабе не хочаш, а ў Мар'і ёсць многа цікавага. Яна неяк выдаецца ад усіх вясковых баб. Нешта ёсць у іх гэткае, як табе казаць, ну, паэтычнае ці што, хоць ты не любіш гэтага слова. Чаму? Паэзія гэта, ведаеш, добрая рэч. Я сам калісь, як было мне гадоў 12, быў паэтам, ды яшчэ якім. Бывала гэта ночы, ўздохі, охі, у кожным бабскім стварэнні бачыш нешта таемнае, трагічнае, чыстае. Ведаеш, такое чыстае. А ну цябе, кінь жартаваць. У мяне сягоння сур'ёзны настрой, і затым я хачу сур'ёзна гутарыць.
А як гаварыць трэба? Паэзіяй ці можна прозай? Як сабе хочаш. Аляксандра з Кірылам ляжалі на высокім трысцені, укапаўшыся ў свежанакладзенае пахучае сена. Курылі, не зважаючы на небяспеку для гаспадарскага дабра, і гутарылі. Час ад часу ўспыхвалі цыгаркі і кідалі наўкола жаўтавата-чырвоны водбліск. З цемры выяўлялася нізкая страха, бэлька над самымі галовамі хлопцаў і дзівосныя карункі узварушанага сена. Глыбокая ціш, адзінота наладжвалі на сентыментальны настрой. Хацелася гаварыць і гаварыць, выкладаць усе патаемныя думкі. «Ну вось слухай», – казаў Аляксандра, – «пачнём з выгляду. Здобная баба, не перапыняй. І свой цынізм пакуль што пакінь пры сабе. Зірні на твар. Яна не надта прыгожая, аб гэтым і гаварыць не будзем. Нос троху кірпаты, шыракаваты рот, адным словам, тыпічны твар сялянкі-беларускі. А якая рухавасць, якая выразлівасць. Нельга зірнуць, каб не спыніць на ёй свайго погляду. Ты не звяртаў увагі на яе вочы? Шэрыя? Ну, шэрыя, але якое жыццё ў гэтых шэрых вачах? Як яна грае імі. Іншая гарадская дзяўчына магла б пазайздросціць. Во гэта так. Затым я ніколі і не дзіўлюся, што ты да дзяўчат не ходзіш, а ўсё каля яе круцішся. Гэта нішто. Я знаю, што там ты за дваіх, за сябе і за мяне справішся. Іж ты, куды загнуў? А правда, гануля нішто, а? Праўда, праўда. Вось слухай, што было аднаго разу. Было гэта раз у нядзелю, увечары. Ягор, здаецца, у горадзе быў, ці так некуды сышоў. Ну, ты, дзяўчаты, вядома, на вёсцы. Я ў садзе быў. Цёпла было, ціха. Салавей пеў? Не, салаўя не было. Салавей вясной бывае. Ты, пэўна, гэтага не ведаеш. Салаўя не было. А так, некая птушка, здаецца, цвіркала. Я сядзеў, ведаеш, там, на лаўцы, ля пчол. Сяджу, думаю, і так задумаўся, што не прыкмеціў, як нехта падкраўся ззаду і закрыў рукамі мне вочы. Я думаў, ты, ледзь ужо не вылаяўся, як мае быць. Гляджу. Мар'я. Глядзіць неяк сумна-ласкава, усміхаецца. Я гэта як узяў яе за рукі, ад вачэй, так і трымаю. І неяк, ведаеш, шкода стала мне яе. Чаго і сам не разумею, неяк усё роўна як дзіцёнка якога пакрыўджанага. Захацелася прытуліць яе, прыгалубіць. Ды кінь ты, слухай. Яна раптам засаромілася, вырвала рукі, загаварыла аб нечым, не помню. Добра. Селі, гамонім. Доўга мы тады сядзелі. Я ўсё гаварыў аб адным, аб другім, і ўсё вярнуў у пэўны бок. Усё, знаеш, аб жыцці, прыгостве, уцехах, аб тым, як добра жыць, любіць. Ого! Во, Кірыла, каб тады ты паслухаў мяне, дык быў сур'ёз сказаў, што паэт. Я сам сабе дзівіўся, адкуль толькі словы браліся. Ну, гляджу, гэта Мар'я ўсё смутнее, смутнее. Ну, я, вядома, не думаў, каб гэта так далёка магло зайсці. Ну, а што? Слухала, а тады раптам як зараве. Не то што, а як дзіцёнак якраз. Колькі гору, адчаю было ў гэтым плачы. Ну, я не ведаю, мне здаецца, каб каменні пачулі гэты плач, дык бы разжалабіліся. Ну, а ты што? Ды што я? Я ўжо не мог трымаць. Схапіў яе к сабе, абняў, стаў гладзіць па галаве, як дзіцё ўгаварваць. Гаварыў нешта і сам не помню. Гаварыў, а сам чуць не плакаў. А яна прыціснулася ка мне, быццам туляючыся ад каго. Ды ўсё плача. Што далей, то горай. Аляксандра змоўк. Павісла напружаная ціш. Дзесь заспяваў певень. Ну, а далей што? Далей?
Пацалаваў я яе. Пацалаваў. У лоб, здаецца. Быццам яе апякло, як закалоціцца ўся, задрыжыць, вырвалася, уцякла. Не ведаю, мусіць, у хату пабегла. Во. Пасля таго, колькі дзён старанілася мяне, саромілася зірнуць у вочы. Так, задуменна гукнуў Градаў. Не, што і гаварыць, жыццё незайздроснае. Чаго толькі яна пайшла за яго, за гэткае страшыдла? Чаго? Мусіць, трэба было. Па сваёй ахвоце не пайшла б. А мо на багацце пагалілася? Не падобна да яе. Ну, але ж і не любоцце са ўсяго свету. А хліпала якое, ўсё плача, скавыча. Багацей першы на вёсцы, а ўсё мала. Ну і не люблю ж я яго. У мяне заўсёды настрой на 100 градусаў уздымаецца, як яго лішні раз у нарад назначыць, або лішні пуд хлеба з яго выцягнуць. А Мар'ю любіць, ды яшчэ як. Проста моліцца на яе. Вядома, гонар. Сам дрэнь такая. А якую жонку мае? Што любіць, то любіць. Раўнуе як. Ух, як ён на мяне злосны. Па вёсцы плёткі усялякія ходзяць, што я надта часта з Мар'яй бываю. Дык ён аж кіпіць. Ну, а як ты думаеш, Аляксандра? Як яна да яго? Прывыкла, пэўна. 12 гадкоў – гэта, брат, не жартачкі. Дык таму ж і забабоны ўсякія. Бога баіцца. А ён знае гэта і грае на слабых струнках. Наўмысля абставіны гэткія зробіць, як у манастыры ў якім. Чуць вечар, лампадку засвеціць, сам на каленкі, яна на каленкі, дзеці на каленкі. Цэлая адправа царкоўная. І яна гэта шчыра, моліцца, кленчыць, ведаеш, на чулую душу, ды яшчэ ўзгадаваную ў забабонах, усё гэта робіць уплыў. Так. Хлопцы яшчэ доўга гаманілі, але гутарка іхняя памалу траціла сваю жвавасць, пакуль урэшце не спынілася зусім. Хлопцы паснулі. Пракрычалі другія пеўні. Ноч павярнула на сход. Нездалёк у садзе, мусіць, чуючы ранне, заціўкала птушка. Частка 3. Павячэраўшы, Аляксандра ўзяў стары дзядоўскі кажух і пайшоў у сад. Ужо колькі начэй, як ён начуе там, пільнуе паспеўшыя яблыкі. Аляксандра залез у будку, ухінуўся з галавой у кажух і нарыхтаваўся заснуць. Але як ён не стараўся, як не плюшчыў вочы, заснуць не мог. Як назло, назойлівыя думкі лезлі чарадой у галаву і праціналі вострымі іголкамі лагодна мяккую пялёнку дрэмы, якая во-во ўжо, здаецца, пачынала спавіваць розум. І Аляксандра зноў і зноў вяртаўся да яснай, цвярозай і нават асабліва напружанай свядомасці. Урэшце яму надакучыла гэтак змагацца з бяссонніцай, і ён скінуў сябе кажух, заклаў за галаву рукі і шырока расплюшчанымі вачмі упяўся ў чорную непраглядную цемру. Свісь, пачулася аднекуль здалёк. Аляксандра знаў, што Кірыла свішчыць з пуні. Сумна аднаму. А ў будцы спаць не хоча, вельмі падабаецца насенне. Аляксандра ўклаў у рот 2 пальцы і сцібануў паветра тонкім прарэзлівым свістам. Свісь, пачулася ўжо цішэй, заспакоена. О, чалавек, падумаў Аляксандра пра Кірылу, такому і жыць толькі. Здаровы і целам, і духам, вечна вясёлы, вечна здаволены, на ўсё глядзіць проста, цвяроза, з пляча. А ніякіх сумлеўкаў, а ніякіх балючых пытанняў, якія часамі замучваюць іншых. Усё проста, ясна, зразумела. Аляксандра параўняў сябе з Кірылам і толькі ўздыхнуў. Поўная процілежнасць. Нешта мяккае, расхлюпанае, сентыментальнае.
І ў Аляксандры раптам з'явілася нейкая абрыда к самому сабе, к сваім вечна турбуючым думкам, к сваім вечна плакучым настроям. А разам з абрыдай і злосць узнялася, гэткая брыдкая, прыкра зайздросная злосць ка ўсяму на свеце. Успомнілася Мар'я і таксама здалася нялюбай. Старая баба, а корчыць нешта. Хоча прывабіць, мужика ёй мала. Ад ранейшага пачуцця да яе у Аляксандры ў гэту часінку і сляда не асталося. Раптам пачуліся ціхія марудныя крокі. «Аляксандра, ты спіш?» Ціха, асцярожна спытала, быццам баялася, каб не абудзіць. Мар'я абабрала час, нечага сказаць, якраз пад лад. «Не яшчэ. Сумна мне нешта. Ягор, пэўна, не прыедзе сёння. Хіба табе з ім весялей?» Голас Аляксандра зычэў груба і прыкра. «Ягор, пэўна, у горадзе з паненкамі загуляў. Ён, відаць, менш табой цікавіцца, чымся ты ім». Мар'я маўчала. «Ды і не дзіва. На яго ж такі і паглядзець люба. Красавец. У яго, брат, кожная баба закахаецца. А як малады быў, за ім, пэўна, дзяўчаты плоймай бегалі. Кожная праглася выйсці замуж за гэткага малайца». Аляксандра сам не знаў, што і навошта ён гаворыць. У грудзях нешта бушавала, хацелася як бальней уцяць. Чакаў, каб сказала, што колечы насупраць, каб адказала груба, злосна, таксама як ён. А Мар'я маўчала. Урэшце прагукала з пакорнаю скаргаю. «Аляксандра, нашто ты так гаворыш?» І столькі пакуты, журбы было ў голасе, што Аляксандру сорамна стала. «Што я раблю? Навошта?» І сам сабе дзівіўся. Вылез з будкі, прайшоўся ўзад і ўперад у цемры. Мар'я сядзела нерухома ля будкі. Здавалася няясным, шэрым клубком. Аляксандра не знаў, што рабіць, ці падсесці да яе, ці зноў залезці ў будку, ці немаведама што. Каб хоць знаць сапраўдны настрой яе, каб твар убачыць. Цёмна, хоць вочы выкалі. Аляксандру то здавалася, што Мар'я во-во заплача, як той раз, то здавалася, што смяецца яна ўцішку. Мо з усмешкай цікуе за ім. Уздыхнула. «Мар'я, ну? Дык ты кажаш, маркотна табе?» «Ай!» Голас дрыжыць. Цяжка ёй беднай. Шукае спагады. А ён толькі абразіў. А за што? Проста настрой дрэнны быў, а яна тут якраз прытрапілася. «Мар'я, што? Ты не злуеш на мяне?» «Ды не, Аляксандра, не. Што тут рабіць? Супакоіць, уцешыць яе хочацца. Бедная, любая. Але як, з чым падысці? Са словам спагады? Не, гэта не тое. Што словы? На часінку, на дзве мой заспакоіць, загладзяць, а потым любіць. Палюбіць гэтую простую, добрую, смутную, палюбіць пакрыўджаную жыццём, палюбіць усёй істотай, растапіць у гарачых праменнях усю тугу яе, маркоту, любіць, кахаць. Аляксандра падышоў да Мар'і, сеў поплеч, абняў адной рукой, другой узняў пахіленую галаву. «Мар'ячка, любая, родная, кінь матужыць, не трэба. Будзем жыць, шчасце, каханне». Яна баранілася і рвалася, калацілася бы злоўленая птушка. «Пусці, Аляксандра, не руш, не трэба, грэх гэта, грэх. Пусці, Ягор...» «Няма грэху, любая, нічога няма, і Бога няма, казкі ўсё, байкі. Не бойся, Мар'ячка, нікому не аддам, ні Богу, ні чарцям». І Аляксандра ўсё мацней, мацней туліў яе да сябе.
песціў, галубіў, цалаваў мокры ад слёз твар. Нікому не гаварыла Аляксандрачка, ніводзін чалавек не ведае, папу на споведзі не казала, а табе скажу, усё скажу, да дробачкі. Родненькі мой, залаценькі, грэх у мяне ёсць, цяжкі, страшэнны грэх, божухна мой. Душыць ён мяне, сэрца сціскае. Усё жыццё, кожную часінку. Няма мне супакою, адхлыну. Ноччу страшна. Нешта насоўваецца, хапае, душыць. Здані. Стаіць, як жывы, уваччу мой родненькі, гаротны, плача, стогне, скардзіцца, заве, праклінае. Божачка мой міласэрны. І Мар'я мацней тулілася к Аляксандру, быццам хавалася ад чаго, шукала абароны. Слухай, Аляксандра, усё табе раскажу, усё па парадку. Як была я дзяўчынай, любіла я хлопца аднаго, Андрэя нябожчыка. 12 год прайшло, а і цяпер, як успомню, дык штось шавальнецца ў сэрцы. Шчыра любіла яго. Бывала, не пабачу дзень, дык і не жыву. Уночы за 3 вярсты бегала на спатканне. Добры быў хлопец, дужы, прыгожы. І ён мяне любіў не менш за майго. Так мы з год любіліся, ладзіліся пажаніцца, марылі аб жыцці, аб шчасці, але не судзіў Бог. Нешта аднаго разу, якраз гэта на вясенняга Міколу было, гуляла я ў суседкі. Дзяўчаты, хлопцы былі, і Андрэй быў там. Прыбягае браценнік меншы. Мар'я, гукае, хадзі хутчэй, сваты прыехалі. Як пачула я гэта, дык мяне як ножом разанула. Нават і ісці не хацела, але бацькі пабаялася. Дужа сярдзіты быў. Пайшла. Увайшла ў хату сябе не чуючы. Аж тут ён, Ягор. Як убачыла, дык і павалілася. Самлела. Вадой адлівалі. Пасля матка угаварвае, бацька пагражае, а я адно не пайду, ды і ўсё. Так з тыдзень змагалася з імі, але не хапіла сілы. Бацька загразіў. Праклянуў, кажа, калі не паслухаеш. Бедна жылі мы. Сям'я вялікая, зямлі мала, даўгі. Ледзь трымалася гаспадарка. Андрэй таксама быў бедны, а Ягор абяцаўся памагчы, даўгі дараваць. Мы ў яго ўсё пазычалі. Ну, добра, думаю, пайду, калі хочаш, толькі не на радасць табе. У першую ж ноч пасля таго, як згадзілася пайсці за Ягора, пабегла к Андрэю. Усё роўна, хоць месяц ды пажыву з любым. Ведаеш, Аляксандра, гай, там, за рэчкай. Ну, дык вось у гэтым гаі да самага вяселля мы з Андрэем ночкі караталі. Потым Андрэй ужо не жыў тут, знік некуды і не вярнуўся. Насіліся чуткі, што недзе казакі забілі, проці цара бунтаваў, а тыдні праз 3 пасля Пятра і вяселле згулялі. Толькі больш на хаўтуры было падобна. Пажыла я месяцаў 7 з Ягорам, а ў мяне і сын радзіўся. Ой, Аляксандра, не магу я, страшна мне. Стаіць ён перада мной, як жывенькі, вочкамі мігае, плача, усё ручкі свае ка мне цягне. Аляксандрачка, любы, ратуй мяне. Мар'я, трасучыся, шчыльней гарнулася да Аляксандры, а ён, перапоўнены жалем і пяшчотай, песціў, галубіў яе і ўсё супакойваў. Навокал срэбна звінела напружаная ціша ночы і быццам з увагай прыслухоўвалася да гэтай страшэннай споведзі. Звялі мы яго. Жыцця не было. Піліў ён мяне, катаваў, без нажа рэзаў, як каршун упіваўся ў душу сваімі кіпцямі. Кожны дзянёчак, кожную часінку ён дапякаў мяне. Богам страшыў, пеклам, пакутай. А я, дурная, не падумала аб тым, што ў 100 раз цяжэйшы грэх загубіць душу чалавечую,
чымся саграшыць з любым. Ачмурэла я неяк, баялася яго. І вось, як цяпер помню. Перад гэтым мы цалюткую ноч маліліся, цэлую ночку на каленках прастаялі перад абразамі. Не малітва гэта была для мяне, а нейкая страшэнная варажба. Страшна мне было. На дварэ шумела, гудела, быццам злаваўся хтосьці. Лампадка цьмяна свяціла перад абразамі. Святыя пазіралі неяк сярдзіта, пагрозна, а збоку ён стаяў, чужы, страшны. Я баялася зірнуць на яго, палохалася кожнага яго руху. Ён мне здаваўся нейкім страшэнным чараўніком. Стаім мы на каленках, і сілюся я маліцца, а не магу. Не ідуць на ум словы малітвы. Жудасна, страшна. Дзіцё заплача, а я падысці баюся. Баюся зірнуць. А пад ранне не стала сыночка майго, не стала даражэнькага. Задушыла я матчынымі рукамі. Божух на мой міласэрны. Толькі пасля я зразумела, што зрабіла. Задавіцца хацела. Не даў. Не адходзіў ад мяне ні на крок. І ўсё прымушаў маліцца. Прасіць у Бога яму царства нябеснага. Вось з таго часу і дасюль не магу забыцца. Дзеці пайшлі, троху ўцешылася, а ўсё. Удзень нішто, праца, клапоты, уночы бясконца, здаецца, трызніцца. Мар'я замоўкла. Гаворка яе супакоіла, і яна ціха сядзела, схіліўшы сваю галаву на Аляксандравы грудзі. Аляксандра, абураны яе апавяданнем, аддаўся напружным, бурлівым думкам. Злосць і жудасць разам бушавалі ў яго грудях. О, спрадвечная цемра людская! Да чаго могуць давесці чалавека дзікія, адшмураючыя душу і сэрца забабоны? Разбурана жыццё, зломан, зніштожан дух чалавека, патаптаны прыгожыя, пышныя кветкі. І калі ўжо прагляне сонца? Калі развее гэтую страшэнную чорную цемру? Пачынала днець. Частка 4. Восень. Пара цвітання. Колькі красы, колькі смутнага, ціхага хараства у тваім чароўна-маўклівым задуменні. Хіба ж не хараство гэтае кволае, празрыстае пазалота, гэты апошні ўрачысты ўбор царыцы прыроды? Хіба ж не могуць вабіць чалавека твае глыбока тужлівыя шчырыя подыхі, твой безупынны, горкі плач, жоўты плач ад цвітання? Хіба не могуць цягнуць да сябе твае шырока адкрытыя, вольныя абшары, твае ясныя, празрыста-дрыготныя далі, што абуджаюць чалавека нейкімі дзіўнымі парываннямі, акрыляюць, узнімаюць яго змарнелы дух і завуць некуды далёка-далёка, у чароўныя, нязведаныя краіны. А гэтыя гарэзна-светлыя, вясёлыя дзянькі, што часамі з'яўляюцца як ласкавая усмешка на твары старога і на часіну ажыўляюць тваё панура-сумнае аблічча. Хіба не варты яны тых шчодрых праменняў, якія жменямі раскідае нам маладуха вясна і якіх мы часамі нават не прыкмячаем за тым, што іх многа? І хто можа забараніць шчыра і моцна любіць цябе, жоўта-тужлівая, сумная восень? Восень жыцця чалавека. Хіба не маеш і ты сваіх, толькі табе ўласцівых прываб? Хіба мала хараства ў гэтым адцвітанні душы, у гэтым сумна-пакорным развітанні з уцехамі, забавамі маладосці?
Хіба непрыгожы гэтыя астатнія буджэнні паволі засынаючага сэрца, гэтыя астатнія гулліва-радасныя выбухі заміраючага жыцця, гэтыя астатнія запозненыя асеннія кветкі. І хто можа забараніць любіць цябе, чароўна смутная восень чалавечага жыцця? Аляксандра ўсёй душой аддаўся каханню. Гэта было дзіўнае, незвычайнае каханне. Цудоўна гарманіравала яно сумналаскавымі павевамі восені. Аляксандра любіў восень. Яна заўсёды навявала на яго нейкія чула ўзнятыя настроі, напінала да дзіўнай напружнасці і пявучасці струны душы. Ён працінаўся бадзёрасцю, натхненнем, прагнасцю да жыцця, да моцных, ускалыхваючых усю істоту эмоцый. Ён кахаў Мар'ю. Спачатку зусім звычайнае і простае пачуццё жалю да гэтае смутнае жанчыны потым сфармавалася ў сапраўднае глыбокае каханне. Яго вабілі квола-дрыготныя сумныя настроі надыходзячай старасці. Яго захаплялі гэтыя астатнія і затым асабліва яскравыя, палкія праявы жыцця, гэтыя астатнія выбухі згасаючага полымя. Яго цікавіла шчырая і упартая работа простага розуму, які з часоў маленства быў апавіты густым туманам забабонаў і цяпер раптам азарыўся нечаканым і асляпляючым святлом. І яму падабалася кідаць у гэты розум іскрачкі свету і потым сачыць, як з гэтых іскрачак выбухае полымя, як яно ахапляе ўсю істоту чалавека і абуджае яе вострымі, палкімі сумлеўкамі. А Мар'я? Мар'я сама не знала, што з ёй робіцца. Ускалыхнулася даўно забытае, пахаванае, вярнулася маладосць, заззяла жыццё даўно патрачаным бляскам, усміхнулася агнёва-прамяністай усмешкай. Парваліся ржавыя ланцугі путы, і сэрца вольнаю птушкай пырхнула ў ружовае царства мар кахання. Так, часамі, ужо ў познюю восень, сонца шчыра прыгрэе засынаючую зямельку, і ажывіцца тая, блісне даўнейшым ззяннем хараством, зноў апаўецца мінулымі вясёла-гуллівымі строямі. Была ўжо глыбокая восень, як рота пакідала вёску. Ужо агаліліся дрэвы, ужо галуза мароз папрабаваў сваю сілу, скаваў чорную голую зямельку. На колькі дзён сударгава ажывілася вёска, каб потым раптам зацішэць, замярцвець у сваім звычайным зімовым быцці. Усе армейцы спяшаліся, хто хутчэй і спраўней зладзіцца ў дарогу, хто як найпаўней расквітацца з вясковымі ўцехамі, схапіць усё, што яшчэ можна схапіць. Удзень то туды, то сюды бегалі, сноўдаліся, як шалёныя, а ўвечары астатнія вечарынкі, поўныя адчайнай вясёласці. Градаў спраўляўся за траіх, калі не болей. Больш за ўсіх бегаў ён каля вазоў, на якія накладалася армейскае дабро. Больш за ўсіх крычаў і загадваў, яму было даручана кіраваць пагрузкай. І затое больш за ўсіх і шчырэй за ўсіх скакаў на вечарынках. Ямчэй і, трэба сказаць, з найбольшым поспехам завіхаўся каля дзяўчат. Спраўляўся ён і абабраць часінку, каб паджартаваць над Аляксандрам, над яго занадта маркотным настроем. Жартуючы, ён супакойваў яго. «Не бядуй, сябра, маладую знойдзем, былі б мы, а бабы будуць». Аляксандра на жарты не адказваў. Ён сапраўды дужа маркоціўся.
Ён яшчэ знаходзіўся пад першым свежым уплывам пачуцця. Не хацелася так скора рваць пачатага. І Аляксандра шукаў цяпер кожнай выгаднай часінкі, каб астацца адзін на адзін з Мар'яй, каб найболей пабыць з ёй удваіх. У апошні перад выездам дзень увечары усе разышліся. Толькі асталіся ў хаце Аляксандра з Мар'яй. Святла не палілі. Селі, прытуліўшыся адзін к аднаму у сваім аблюбаваным куточку ля печы, і ў змрочнай цішы снавалі сумныя думкі. Ведаеш што, Аляксандрачка, здаецца мне, што я сама сябе хаваю. Было добра, шчасна так, аджыла я, уваскрэсла была, а цяпер зноў цемень, зноў гарота. Што я буду рабіць? Дзеці, але што яны? Пройдзе колькі гадкоў, разлятуцца, як птушаняткі з гняздзечка, пакінуць сваю матку адну на беспрасветнае мадзенне. Адну я маю надзею, не ведаю, ці спраўдзіцца яна. Аляксандрачка, даражэнькі, галубок мой, баюся я і казаць табе пра нештачка. Баюся і неяк саромлюся. Замоўкла, і доўга сядзелі моўчкі, быццам кожны прыслухоўваўся к думкам другога. Урэшце Аляксандра прамовіў: «Ну, кажы, любая, кажы ўсё, што ты знаеш. Не хавай ад мяне нічагутка». Сорамна мне гэта казаць, проста язык не варушыцца. І яна схавала на грудзях у Аляксандры свой твар. «Аляксандра, ці думаў ты калі-небудзь аб тым, што можа быць у канцы? Ну, ведаеш, жывуць людзі, кахаюцца, а потым…» «Што ты гаворыш?» «Ды я яшчэ не знаю, Аляксандрачка. Так, проста здаецца. Хто яго ведае? Я хачу, каб гэта было. Гэта цяпер мая ядыная надзея». «Ды не, Мар'я, гэта ж не жартачкі, гэта ж… Сапраўды, я не думаў аб гэтым. Дык няўжо гэта праўда? Няўжо? Ды не, што ты гаворыш?» «Не знаю я, мой даражэнькі. Здаецца мне». «Мар'ячка, мілая, дык як жа ж? Што ж мы рабіць будзем? Нельга ж так. Ведаеш што, родная, хутка я звольнюся. У двор можна будзе ехаць. У дварэ ў мяне гаспадарка, зямля. Кі не гаварыць пра гэта? Хіба я дурная, ці што, каб пайсці на гэта? Не ўжо, Аляксандра, нам не жыць з табой. Ты ж сам падумай, куды я табе. Мне хутка ўжо ў дамавіну трэба класціся. А ты малады, жыццё перад табою. Ды гэта ж немагчыма, каб ізноў, каб і з гэтым было тое самае». «Тое самае? Не ўжо, таго не будзе. Я ўжо не тая, другая я. Ты, Аляксандра, адчыніў мне вочы. Дзякую табе за гэта. Век буду помніць цябе, мой даражэнькі, збавіцель мой. Не, ужо не паддамся я, не ачмурыць ён мяне болей. А ведаеш, Аляксандра, не мучыць мяне ўжо цяпер той грэх. Шкода толькі, дужа шкода. Шкода сыночка, жыцця свайго шкода загубленага. І злосць усё расце на яго, на Ягора. Знялюбіў ён мне, яшчэ больш знялюбіў. Не ведаю, ці здалею я жыць далей з ім. Хіба ўцеха будзе, прыйдзем у той, каго я чакаю. Аляксандрачка, галубок мой, каб ты ведаў толькі, як любіць я яго буду. За дваіх, за таго і за гэтага. Ну, кінь думаць, Аляксандрачка, не муч сябе дарма, едь спакойна. Успомніш калі? Добра. А не ўспомніш, я цябе да астатняга дня буду помніць». Аляксандра няўважна слухаў яе гаворку. У галаве натоўпам мітусіліся думкі. Недзе глыбока-глыбока ў сярэдзіне нараджалася новае нязведанае пачуццё, новае каханне да кагосьці невядомага
але блізкага. Ну чаго ж ты ўсё думаеш? Кінь, каточак, ведаеш што? Дзе твая скрынка? Я табе на дарогу палажу чаго кольчы, а то прыйдзе Ягор, дзяўчаткі прыбягуць. Заўтра золачкам, казалі, пойдзеце. І Мар'я запаліла лямпу, дастала з-пад лаўкі скрыню і пачала кахаючымі рукамі парадчыць Аляксандравы рэчы. Аляксандру успомнілася, як калісь гэтаксама выпраўляла яго ў дарогу нябожчыца матка. Сумна стала, ледзь не заплакаў. Яшчэ цёмненька, па вуліцах вёскі засноўдаліся армейцы. Запрагалі коні, ускладвалі апошнія рэчы, насіліся з клункамі, з торбачкамі, шукаючы месца, куды б ускінуць сваё небагатае дабро. Узняўся шум, крык. Дзіўнай здавалася ў гэткі ранні час абуджаная вёска. Змрок, які яшчэ плаваў па вуліцах, даваў панаваўшай сумятні некую таемную афарбоўку. Самыя простыя словы, воклікі здаваліся надзвычайнымі, важнымі і ўрачыстымі. Засвяціўся золак. На ўсходзе неба цьмяна заблішчала халодная чырвань. Пасвятлела, і ахінутая першым бяляса-сталёвым позіркам дня выявілася вёска, уся ў срэбным уборы шэрані. «Становись!» Гулка раскаціста паняслося ў марозным паветры. Пачалі строіцца. «Шагам марш!» З ладнай калонай пасунуліся па вуліцы. З хат павысыпалі сяляне, у апошні раз зірнуць на сваіх чырвонаармейцаў, з якімі за колькі месяцаў супольнага жыцця паспелі зжыцца, што з раднёй. Градаў, які вёў роту і надта быў здаволены гэтым, ішоў маладзец малайцом, зграбны, прыгожы, голас моцны, жалезны. «Аць, два, тры!» Пэўна, не адна пара вачэй з патаемнай журбой і каханнем праводзіла яго выдатную фігуру. «Запявай!» «Позна ўвечары стаяла ля варот, позна ўвечары стаяла ля варот». Зычна шырока паняслося ў абшары. А за ротай ішоў з гуртком нестраявых Аляксандра. Ішоў панура, сагнуўшыся, маленькі, хударлявы, недалужны. Упяўся вачамі ў зямлю і нічога не прыкмячае. Ідзе і думае якуюсь глыбокую думку. Як праходзілі міма Ягоравага саду, зірнуў туды, але ўбачыў толькі нерухомыя дрэвы, пасыпаныя шэранню, ды скрывеўшую ускалмачаную будку. Не прыкмеціў, што за парканам стаяла Мар'я. Стаяла і глядзела на яго, праводзіла упартым, напружаным поглядам, быццам хацела як наймацней захаваць яго вобраз у сваёй душы. І ў гэтым яе поглядзе адбівалася непамерная, адчайная туга, туга чалавека, ад которага адрываюць усё роднае, блізкае, дарагое. Прайшлі. Выйшлі з вузкіх вясковых вуліц у шырокі абшар бяскрайняга поля. А Мар'я усё стаяла адна сярод апусцелага, змярцвелага саду. Здалёк даносілася ўсё далеючая, заміраючая песня. «Не паспела сына пятага аддаць, як вярнуўся той стралковы полк назад». Ці вернецца калі, ці не?